Доброго ранку. Привітання, сябри! Як настрой? Меня нет цудовний. Настрой так собі. Усім салют. Ой, Лесик, что с тобой? Ти чому у хусточку укрутився? До карнавалу рихтуєшся? Ті зубок молочний згубив. Ой, дівчинки, ви закидали мене своїми питаннями. А ти худшее отказывай, тогда не будем тебе далее закидывать. Можна сьогодні побуду у таким вигляді? Спочатку откажи чому? С тобой что-нибудь здарилося? Може, гузок набив? Ці великая драпіна? Насточка, а може, під гэтай хусточкой зусім і не Лесик, а який-небудь хуліган? Такого не може бути. Яще як може. А ну, здимай хусточку і показывай свой сапраўдны твар. Ні, давайте потім. Не потім, а зараз. Вось-вось. Ой! Ого! Я говорив. Лесик, ти чого сховався? Соромлюся, я на себе не подобний. Да, Лесичок, ти у нас самый пригожий. І ми тебе познали. Але я увесь у кропочках. Може, відведете мене до доктора? Навошта? Хочу, щоб мой тварик був знов без кропочок. Лесик, да ти вельми пригожий. Ні, возьму мило і буду тварик терти, покуль... Тільки не протреш. Лесик, у тебе з'явилися веснушки. А навошта яны мне? Імі ганарыцца трэба. Калі на щочках і носику з'являються веснушки, гэта значить, що ти посябравав з Соніком. І Соніка зробила тобі такий цудовний подарунок. Яно тебе вельми любить. Ви сапраўды так лічыце? Ми упевнені у гэтым. Так, а яшчэ калі з'яўляюцца веснушки, гэта значить, що наступила сапраўдная весна. І правда. Ха, я асаблівы. Я сябрую з Сонікам. Вядома. Поділишся веснушками? Ха, хитранькія якія. Лепш дам параду. Цікаво, якую? Парада для тих, хто хоче атрымаць у падарунак ад Соніка прыгожыя вяснушкі. Ми усі слухаємо уважливо. Зараз якраз школьныя канікулы. Таму часцей выходзьце на вуліцу і падстаўляйце носікі і шчочкі цёпламу Соніку. Цікаво, у кого больш веснушек з'явіцца? Паспрабуйте свае вяснушечки подлічыць. Ой, вы, дзяўчынкі, мяне супакоілі. Давайте зараз паглядзім мультфільм. Давайте. Давайте погуляем. З задавальненнем. Тільки давайте у такую гульню, каб і усі наші глядачі поудзельнічалі. Добре. Я пропоную вспомнить усіх плямістых жывёлаў свету. Лесіка будем лічыць. Сёння я самая плямістая зайчаня на зямлі. Так, а кого яшчэ вспомним? Я вельмі люблю жирафа. У іх не толькі самая доўгая шыя, але і шмат плямак. А вы ведаеце, што нельга сустрэць двух аднолькавых жырафаў? Няўжо ў іх розныя плямкі? Так, малюнак плямак у жырафаў унікальны. Ого, А мне здаецца, што ў леапарда мільён плямак. вядома, у іх столькі кропачак, яны ж у спякотнай Афрыцы ды ў цёплай Азіі жывуць. Напэўна, леапардаў таксама Соніка вельмі любіць. І яны заўсёды быццам з вялікімі вяснушкамі ходзяць. Ага. А я яшчэ вспомнила самую маленькую прыгажуню з плямкамі. Гэта хто такая? Багоўка. Па кропачках на спінцы яшчэ адгадваюць, якога яна ўзросту. Маленькія багоўкі вельмі любяць садзіцца на далоньку дзецям. Можа, яны лічаць, што дзеці прыгожыя кветкі? Магчыма і так, але кропачкі багоўкам не толькі для прыгажосці. А для чаго яшчэ? Птушкі вельмі баяцца чырвоных крыльцаў з чорнымі кропкамі. Баяцца? Ды быць такога не можа. Як можна баяцца такіх мілых прыгажунь? Гэта для нас яны такія мілыя прыгажуні. А вось для птушак сапраўдная пагроза. Не любяць яны кропачкі. І гэта цудоўна. Птушкі баяцца афарбоўкі баговак, а багоўкам зусім не страшныя птушкі. А ці ўсе ведаюць такі вясёлы вершык? Багоўка, багоўка, паляці на небка, прынесі нам хлебка, чорнага і белага, толькі не гарэлага. Цудоўны вершык. І можна карыстацца як лічылкай. А я узгадаў яшчэ аднаго персанажа з плямкай. І хто гэта? Здаецца, мы ўсіх пералічылі. Не, на восьминога забыліся. О, Так,
Так, восьміног умее мяняць сваю афарбоўку. Афарбоўка залежыць ад таго месца, дзе ён знаходзіцца. Восьминог может быть с плямками ці стать такого же колеру, что и коралл. Восьміног вельмі добры паляўнічы. И он пойдзе на любые хитрыкі, каб атрымаць здабычу. Таму восьмінога лепш выходзіць стараною. А вось прайсці міма яшчэ аднаго прыгажуна з плямкамі ніяк нельга. Гэта ты пра каго? Ты пра ўсімі любімага далмацінца. Так, гэтую пароду ні з якой не пераблытаеш. І падлічыць усе плямкі далмацінца таксама немагчыма. Яшчэ і таму, што гэта сабачка не любіць сядзець на адным месцы. Ага. Ён любіць бегаць і гуляць разам са сваім гаспадаром. А можа, сярод нашых гледачоў ёсць гаспадары далмацінцаў? Ёсць! І як завуць вашых гадаванцаў? А ў мяне прапанова. Клічце хутчэй сваіх хатніх гадаванцаў да экранаў. Будзем разам мульцік глядзець. Лесік, а ведаеш, якую кветку больш за іншай любіць Сонейка? Вядома, што сланечнік. Ага. Гэта твая любімая кветка, Кася? Вядома, мне сланечнік падабаецца, але нядаўна я ўбачыла адну кветку і так ёй зачаравалася. Што за кветка? Якая ў яе назва? Гэта кветка архідэя. Гэта вельмі прыгожая расліна. Існуе шмат відаў архідэй. І аказваецца, гэта незвычайная кветачка, якая можа нагадваць розных жывёл. Нават уявіць не магу, каб расліна ды стала жывёлай. І я спачатку вельмі здзівілася і ледзьве паверыла. А, і праўда, ёсць від архідэй, які прыкідваецца пчалой. Сапраўдна прыгожая пчолка. І не трэба баяцца, што такая пчолка ушчыкне цябе. Да яе можна дакранацца колькі заўгодна. А такая кветка вас не здзіўляе? На каго падобная? Гэта не кветка, гэта птушка ляціць у вырай. Ой, і дзе такая кветачка расце? У прыродзе яе можна сустрэць на поўдні ці ўсходзе Аўстраліі. Вачэй немагчыма адарваць. А я хачу вам паказаць яшчэ адну птушку. Адгадайце, хто ляціць. Некая лёгкая белая птушка. Так, белая чапля пролятае. А на самой справе гэта архідэя паўтарае палёт чаплі. Здорово. Мне вельмі хочацца, каб такія кветачкі упрыгожвалі маё вакенца. Праўда, Кася? Толькі за любой хатняй раслінай дагляд патрэбны. Так, не забывацца паліваць ды рыхліць зямлю. Я збегаю, палію зараз свае кветачкі на падаконніку. І хутчэй вяртайся, будзем разам мульцік глядзець. Ага. А зараз надышоў час дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца заўтра. Мы жадаем цудоўнага дня і чакаем усіх зранку У нашым